Дакладна ніхто не ведае, колькі гадоў гэтаму будынку, але мяркуючы па колькасці слаёў фарбы на гэтых дошках, можна з упэўненасцю сказаць, што гэтыя сцены бачылі многа падзей. Мяркуецца, што царква святой Параскевы Сербскай у вёсцы Зберагі была пабудавана ў 1610 годзе. Яе гістарычны ўзрост можа быць і больш. І гэта сур'ёзная падстава, каб прэтэндаваць на радок у спісе аб'ектаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Кроме священного писания есть священное предание, да? То есть то, что люди друг другу передают из поколения в поколение. Поэтому и история этого храма есть. Так как люди говорят, что иконы в иконостасе, которые находятся у нас в храме, они написаны более 400 лет назад. То есть в 16 век, где-то предположительно, вот эта икона Божьей Матери Скоропослушница и икона Божьей Матери Млекопитательница. Доўгі час храм быў уніяцкім, затым праваслаўным. У 20-х годах 20-го стагоддзя яго перадалі каталікам. Пасля вайны зноў надалі статус праваслаўнага. Царква ў Зберагах – адзін са старажытных культавых аб'ектаў, якія ўцалелі і дайшлі ў сваім першапачатковым выглядзе да нашых часоў. Помнікі ў Здзітаве і ў Зберагах, яны адлюстроўваюць асаблівасці палескай архітэктуры готыка-рэнесанснай эпохі. І на тэрыторыі Беларусі гэта самые старажытныя драўляныя помнікі. Кожны з драўляных помнікаў – гэта, я б сказаў, музей народнага мастацтва, а таксама сховішча мастацкіх твораў, якія ствараліся ад сярэднявечча і ўжо да новага часу. Аўтэнтычнасць і максімальная захаванасць з моманту будаўніцтва – галоўныя крытэрыі, па якіх вызначалі аб'екты для ўнясення ў спіс ЮНЕСКО. Любое включение в список всемирного наследия, я это еще раз повторю, это подразумевает под собой проведение большой работы и технического возвращения технического состояния, и поддержания последующего технического состояния. То есть для храмов это довольно-таки почетно и довольно-таки престижно. Прызнанне храмаў як унікальных помнікаў драўлянага дойлідства ўзнімі прэстыж і статус як Брэшчыны, так і ўсёй Беларусі.